Па фасадзе інтэрната пінскага каледжа лёгкай прамысловасці і не скажаш, што гэтаму будынку бадай што паўстагоддзя. Новыя вокны, уцеплены і пафарбаваны фасад, добраўпарадкаваная тэрыторыя могуць паслужыць узорам для астатніх. Для стварэння камфорту і утульнасці тут падыходзяць па-гаспадарску. Это наша кухня. Вот на каждом этаже такие все сделали ремонт, обновили плиты, шкафчики. Вот сейчас закупили микроволновки. Раньше лежала старая плитка, все и пол, стены, все на каждом этаже сделано. Акрамя кухняў, у інтэрнаце цалкам адрамантавалі санвузлы, замянілі і ўзмацнілі электраправодку, правялі інтэрнэт, пачалі ставіць новыя дзверы ў пакоях. Мне здесь очень уютненько. Мне нравится то, что на каждом этаже есть душ, на каждом этаже есть кухни, даже две. По инициативе директора колледжа дайшлі і да некранутых падвальных нетраў. Замест заваленага непатрэбным скарбам памяшкання, сёння тут не проста музейны куток, а сучасная утульная арт-прастора. Істотныя змены адбываліся на працягу апошніх гадоў, у асноўным гаспадарчым спосабам. Пры гэтым значную колькасць работ выконвалі самі навучэнцы. Мы постоянно работаем над тем, чтобы нашим учащимся было уютно. Поэтому и сами учащиеся тоже к этому сделают, скажем так, вклад. У нас постоянно, вот практически уже круглогодично, мы работаем с центром занятости. И у нас есть такая форма, как вторичная занятость. Разам з будаўнічымі работамі, да якіх прыцягнулі паўналетніх навучэнцаў, у каледжы вырашылі скарыстацца практычнымі навыкамі будучых швачак. У выніку усе пастельныя прыналежнасці для інтэрната не набылі гатовымі, а пашылі самі. Себя ребята полностью обеспечивают постельным бельем. Шьют у нас в мастерских с разных тканей, разные постельные, на матрасники, покрывала. У выніку атрымалася не толькі танны інтэрнат неабходнымі рэчамі забяспечыць, але і навучэнцам даць падзарабіць. Што тычыцца далейшага добраўпарадкавання, то акрамя жылых пакояў, холаў і калідораў, кіраўніцтва каледжа плануе працягваць навядзенне парадку на цокальным паверсе. Па задуме тут будзе абсталяваны сучасны фітнес-зал для дзяўчат і трэнажорка для юнакоў. Тацяна Будгусаім, Людмила Салдзіна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».